беларускай жанчыны не выпадкова прыпаў на жанчыну, якая для нас з'яўляецца прыкладам прафесійнай адказнасці, вытрыманасці, дысцыпліны, унутранай культуры і сумленнасці, што фарміруюць сапраўдную жаночую мудрасць. Гэту ж філасофію Ольга Ефімаўна пранесла праз усё жыццё і ў педагагічнай сферы, якой прысвяціла больш за 30 гадоў, і зараз на працы настаўніка тэатральнага аддзялення дзіцячай школы мастацтваў, дзе працуе і сёння. Для яе прынцыпова важна падрыхтаваць чалавека да рэальнага прафесійнага асяроддзя. Яна ніколі не сядзела, склаўшы рукі. Заўсёды выступае, робіць экскурсіі, дапамагае бібліятэцы ў правядзенні мерапрыемстваў. По национальности я русская, але сённяшні свой аповед я буду гаварыць на беларускай мове. Бацькі былі вельмі добрыя ў мяне. Яны шанавалі кнігу, хоць а вышэйшай адукацыі нікога не было. І з маленства кніга ішла са мной па жыцці. Я нават успамінаю, 5 гадоў, я хворая, голас прапаў. Матуля дае мне кнігу, ружовая вялікая кніга Агнія Барто. І я читаю, читать научилась рано, и я читаю. Уронили мишку на пол, оторвали мишки лапу. Оттуль пошло захопление книгами. Читала за поем усё. Вучилася добра, школу скончила с медалем. У школе писала роман «Улыбнись, Альтаир». Завсёды перед приходом у класс меня чекал весь мой любимый класс, який чекал працягу гэтага романа. Мы его збирали разом. Безумоўна, хотела быць журналісткай, перамагала ва ўсіх рэспубліканскіх конкурсах. Беларускую мову не ведала тады, школа была рускамоўнай. Адразу паступіць на журфак не ўдалося, не хапала балаў. Але я упарта вучыла, хадзіла на курсы, працавала. І толькі на 3-й год са сваім медалём я паступіла ўсё ж такі ў Беларускі дзяржаўны універсітэт, але ўжо на факультэт славянскіх моў. Уже на першым курсе універсітэта я захапілася чэшскай мовай. У нас быў факультатыў. Гэта дало плён. І амаль 4,5 гады я працавала гідам-перакладчыкам чэшскай мовы ў міжнароднай маладзёжнай арганізацыі «Спутнік» пры ЦК Камсамола Рэспублікі Беларусь. Аб'ездзіла весь Савецкі Саюз. Ад Байкала і да Сочы, Прыбалтыка, усе саюзныя рэспублікі. Вельмі добра валодала мовай чэшскай. І нават успаміны аб гэтым кавалачку жыцця такія. Мне даслалі грамату. Зараз, калі я вспомню мову, то даўно была перакладчыцай. Піонерська організація Скупіна Хотині Оліберець уділує чесні узнані содружці Олі Нікітінове за красні, а сердечний встах к піонерам в Хотині. І дослали вони мені таборову хроніку. Напевно, праз валоданне чэшскай, словацкай і рускай мовах прыйшло разуменне і беларускай мовы. Яна славянская вельмі падобная, бо я яе не вучыла нідзе. Толькі тут, на месцы, ў Цяхціне, куды трапіла па размеркаванні. Нават трапіла на старонку рэспубліканскага часопісу беларускай мовы і літаратура са сваім урокам сэнсава-стылістычнай ролі дзеепрыметніку і дзеепрыслоўю у тэкстах на матэрыяле твора Уладзіміра Караткевіча «Зямля пад белымі крыламі». Люблю беларускую мову. Дзеці гэта адчувалі, перамагалі на алімпіядах і на абласных, і на раённых. Добра пісалі творы, і нават за перамогу ў літаратурных конкурсах у мяне 3 дзяўчынкі ездзілі на адпачынак у Чэхаславакію, у Балгарыю і у Славакію. Асобная старонка маёй біяграфіі – гэта, безумоўна, журналістыка. Яна мяне цягне. Я нават працавала некалькі гадоў нештатным карэспандэнтам газеты «Зара над Руццю». Друкуюся і цяпер, пішу пра ўсё, пра людзей, аб прыродзе, аб гісторыі. Сваё жыццё ўспамінаю, нататкі пішу, пра дзяцей пішу. Мне гэта вельмі падабаецца. І нават перамагла ў конкурсе «Мой родны кут». Я напісала пра сваю родную вуліцу, пра бялынскую абірулі і таксама атрымала першае месца за сваю творчасць.
Я раздзівілася, што ў бібліятэцы ёсць мае нататкі. Нататкі Астаф'і Ольгі Ефімаўны аб жыхарах вёскі Цягцін, людзі маёй вёскі. Вельмі добра. Тады ў думках дзяўчынкі нават не было і намёка на тое, што яна будзе пераводчыкам і настаўнікам, і нават настаўнікам дзіцячай школы мастацтваў. Я згодна з Ольгай Ефімаўнай, што без кнігі наша жыццё будзе ненасычаным падзеямі і роздумам аб жыцці, бо кніга нас і вучыць, і выхоўвае. І гэта жанчына прыклад таго, як трэба любіць кнігу і родную мову, ну і, безумоўна, жыццё. Зараз я працую выкладчыкам тэатральнага класа Бялынінскай дзіцячай школы мастацтваў. Працую з задавальненнем. А чаму так? Пэўна, таму, што ўсё ж такі не збіралася ісці на пенсію, бо люблю мову рускую, беларускую, чэшскую, люблю дзетак, безумоўна, люблю тэатр, ўсё люблю, люблю жыццё. І таму я вось ужо 15 гадоў працую ў дзіцячай школе мастацтваў. Таксама атрымала вышэйшую катэгорыю, таксама водзім дзетак у тэатр, перамагаем у розных конкурсах, ставім спектаклі на беларускай мове і на рускай. З такіх значных твораў на беларускай мове Людміла Рублеўская, Янук рыцар Мятлушкі. З рускай мовы у нас і «Волшебник изумрудного города», и «Красная шапочка», и «12 месяцев», и «Пеппи длинный чулок». Мы очень много работаем, мы вельмі шмат працуем. Мне здаецца, жыццё не канчаецца. Яшчэ ўперадзе столькі спектакляў, яшчэ столькі ненапісаных твораў. Хай толькі чыстым неба будзе над намі, і хай кружыць над нашай вёскай бусел у ясным чыстым небе. Ольга Ефімаўна, што вы лічыце галоўным у сваім жыцці? Ну, я лічу, што гэта праца і творчасць, яны ідуць побач. Вельмі люблю тэатр, вельмі люблю прыроду, люблю дзяцей і проста люблю жыццё. Калі гаворка заходзіць пра галоўныя чалавечыя якасці, Ольга Ефімаўна без ваганняў называе мудрасць, тую, што не крычыць і не павучае, а тонка адчувае меру. Жадаю вам, Ольга Ефімаўна, здароўя, творчага бязмежжа і веры ў свае сілы. Няхай не будзе ў творчасці перашкод і шчаслівым будзе ваш шлях. Толькі добрыя кампліменты няхай гучаць у ваш адрас ад блізкіх, калег і напаўняюць ваша жыццё яркімі колерамі.